Раніца кібербабра видалася насиченою. Треба було наладити безпеку нескольких аккаунтів, а до того ж батьки попросили допомоги з хатніми справами. Тут уже не відмовиш старим, бо взимку вельми хочеться полосуватися хатніми закатками. Але почекайте, здається, гэты сайт признаны ў Беларусі экстремістскім ресурсам. Калі ёсць сумневы, заўсёды можна праверыць сябе праз рэспубліканскі спіс экстремістскіх матэрыялаў. На жаль, у бабра сумневаў не засталося. Трэба паспяшаць да бацькоў, каб пагаварыць з імі пра бяспеку ў эпоху надуманага экстремізму і масавых рэпрэсій. Бацькі, а вы ведаеце, што пасля падзеяў 2020 года ў Беларусі стала папулярнай практыка прызнання розных сайтаў, а таксама гуртоў і паблікаў у соцсетках і месенджерах экстрэмісцкімі матэрыяламі? Паводле праваабаронцаў Human Constant, такім чынам дэ-факта ўлады спрабуюць змагацца з любым меркаваннем альтэрнатыўным дзяржаўнаму. І гэта вельмі небяспечна, таму што падпісвацца, праглядаць, рэпосціць і нават лайкаць рэсурсы, прызнаныя экстрэмісцкімі, зараз лічыцца злачынствам. Людзей затрымліваюць, даюць вялікія штрафы і нават прыцягваюць да адміністрацыйнай і крымінальнай адказнасці. Нібыта за падтрымку экстрэмізма. Нават лайк 10-гадовай даўніны можа стаць падставай для пераследу. Трэба быць вельмі уважлівымі, бо ў сваіх тэлефонах мы пакідаем лічбавыя сляды. Вось глядзі, тата, ты даслаў мне спасылку на рэцэпт салёных агуркоў. Гэта застаецца ў нашай з табой перапісцы ў месенджеры, а таксама ў гісторыі браузера, дзе ты яго шукаў. Да таго ж ты захаваў фоткі рэцэпта сабе ў галерэю. І не важна, што гэта бескрыўдны контент. Важна, што рэсурс прызнаны экстрэмісцкім. Такім чынам ты можаш пацярпець нават за рэцэпт салёных агуркоў. Запамінай, дзе ты можаш пакінуць лічбавыя сляды. У месенджерах да слядоў прагляду экстрэмісцкіх рэсурсаў адносіцца сам факт падпіскі на канал, перасылка навін і гісторыя пошуку. Таксама месенджеры могуць захоўваць сляды ў кэшы. Кэш – гэта такое сховішча на тэлефоне, якое дазваляе загружаць старонкі і перапіскі хутчэй. У цэлым яно карыснае, але ў гэтым выпадку можа нашкодзіць. У соцсетках сляды прагляду захоўваюцца ў архівах прагледжаных відэа, у гісторыі пошуку, каментарах і лайках, якія вы пакідалі раней у розных групах, а таксама ў рэпостах на вашай старонцы. У Ютубе сляды захоўваюцца ў гісторыі прагляду відэа. Калі вы рабілі фота або скриншот сайта, то сляды могуць застацца ў фотоальбоме на вашым тэлефоне. Калі вы нешта захоўвалі з сайта сабе на кампутар, гэта можна прасачыць па гісторыі спампавак у браузеры ці наўпрост па захаваных файлах на дыску. Так, для нашых бацькоў усё гэта цёмны лес. Але бабры істоты разумныя і руплівыя. Таму важна данесці да іх, наколькі ўсё гэта сур'ёзна. А таксама дапамагчы настроіць іх лічбавую прастору і пачысціць іхнія дэвайсы. Гэта зойме шмат часу. Таму кібербабёр вырашыў застацца ў бацькоў з начлегам. Зараз займемся закаткамі і прыемнымі гутаркамі, а з раніцы наладзім лічбавую бяспеку. А заадно і вам распавядзем пра тое, як пачысціць свае сеткі і месенджеры. Подписывайтесь на наш канал, каб не прапусціць наступную серыю мульта, дзе кібербабёр падрабязна раскажа, як прыбраць свае дэвайсы ад слядоў экстрэмізму. Хутка пабачымся!